Bardzo przepraszam, szanowni państwo. Ты что с вами? Утекай, Марк! Bardzo przepraszam. Просто сцена з некага гангстарскага фільма Ховарда Хоукса ці Мартіна Скарсезе. І такое адбывалася ў Вільні ў 20-е гады? Хто стаў ахвярай невядомых забойцаў? І што гэта за вера, якая відавочна не чакала такой брутальнай развязкі? Я даследчык Васіль. І сёння мы з вами разгадаем адно з самых таямнічых і загадкавых забойстваў у гісторыі заходняй Беларусі, якое адбылося ў Вільні 16 сакавіка 1928 года. З сярэдзіны 20-х да сярэдзіны 30-х гадоў па ўсёй тэрыторыі заходняй Беларусі праходзіла хваля палітычных забойстваў, арганізаваная камуністычнай партыяй заходняй Беларусі. Вось на гэтым месцы ў 1926 годзе паблізу мястэчка Яремічы Стаўбцоўскага павета камуністы утапілі ў Нёмане некага Кузьму, які ўдаваў сябе прадстаўніка падпольнага абкама. А ў лістападзе 28 года у вёсцы Чапялёва на парозе ўласнай хаты застрэлілі засланага ў КПЗБ Мароза. Загад партыі выканаў камсамолец Кірыла Раманович. А вось тут у Вільні Юліан Левін палажыў правакатара Адамовіча, таго самага, які ў 33 годзе дапамог паліцыі ў мястэчку Глыбокім арыштаваць Максіма Танка. Але самае вядомае палітычна-рэзананснае забойства адбылося а паловіна 11 вечара ў пятніцу 16 сакавіка 1928 года па адрасе Ягелонская 5 у кавярні пана Тамашевіча. Зараз тут рэстаран кітайскай кухні «Шчаслівая панда». Цікава тое, што віленскія газеты адгукнуліся на гэтую падзею толькі праз тыдзень. Чаму? Адказ просты. Забарона віленскай паліцыі. Забілі, відаць, вельмі важнага чалавека, і паліцэйскія хацелі ўтаіць факт смерці. У газеце слова чытаем. Гаспадар кавярні пан Тамашевіч у забітым апазнаў Гурына, які часта бываў у яго кавярні. Вартаўнік з таварыства Ключа затрымаў забойцу. Яго напарнік уцёк. Забітага звалі Гурын. Гурын, дзесьці я чуў гэтае імя. Інфармацыю пра яго я першы раз сустрэў у газеце камуністаў заходняй Беларусі «Бальшавік» за лістапад-снежань 26 года. Газета выходзіла без малюнкаў, але яе супрацоўнікі для гэтага нумара зрабілі выключэнне і змясцілі на апошняй старонцы партрэт мужчыны. Міхась Іванаў Гурын, ён жа Маразоўскі, мае каля 36 гадоў. Скончыў ваенную школу царскай арміі, служыў кавалерыйскім афіцэрам. Пасля кастрычніцкай рэвалюцыі апынуўся ў радах чырвонай арміі. Будучы партыйцам, у яго востра выявілася шмат ухілаў: антысемітызм, вялікадзяржаўны расійскі патрыотызм, мяшчанства. Працуючы ў радах КПЗБ, ён рознымі склокамі рабіў спробу раскалоць партыю. Як чалавек, які шмат знае партыю, трус і авантурнік, Гурын з'яўляецца адкрытым і актыўным агентам дэфензівы. Гояк. Перад намі, калі верыць газеце «Бальшавік», не проста шараговы правакатар, а сапраўдны раскольнік, кароль правакатараў заходняй Беларусі. І бачна, што здымак яго далі не проста так. Баевікі з КПЗБ павінны былі ведаць свайго ворага ў твар. І ў 26 годзе на Гурына быў здзейснены першы замах. Пан сенатар, дык што адбылося летам 26 года ў Гародні? Вы ж тады былі з Гурыным разам.
Василий Рагуля. Нарадзіўся 16 ліпеня 1879 года, памёр 16 чэрвеня 1955. Беларускі грамадска-палітычны дзеяч, паходзіў з сялян, чым вельмі ганарыўся. У 22-м годзе абраны дэпутатам у польскі Сойм, у 28-м у Сенат. Уваходзіў у беларускі пасольскі клуб, арыштоўваўся польскімі ўладамі. З 1944 года на эміграцыі ў ЗША. Пасля гутаркі са мною у гатэлі гандлёвы Гурын выйшаў ад мяне каля 11 гадзінаў увечары. Я не паспеў распрануцца, калі пачуў стук у дзверы і голас Гурына «Адчыні». Ён увайшоў бледны і сказаў «Я ранены». На вуліцы Пілсудскага нейкі тып 8 разоў выстраліў у мяне. Я паклаў яго на сваім ложку і выклікаў паліцыйнага лекара. Быў напісаны паліцыйны пратакол. А што адбылося далей? Мяне дапыталі, а Гурына адвезлі ў шпіталь. Судовы следчы стараўся ўмяшаць у гэтую справу пасла Тарашкевіча, які, дарэчы, у той дзень знаходзіўся ў Гародні. Я таксама мяркую, што без яго ведама падобнае не адбылося б. А што гэта за здымак у вас? Нейкі знаёмы твар. Вы яе ведаеце? Ну, вядома. Гэта Вера. Жонка Браніслава Тарашкевіча. Вера Тарашкевіч. Нарадзілася 21 лютага 1901 года, памерла 7 траўня 1998 года. Беларуская асветніца, мемуарыстка, дачка вядомага гісторыка Андрэя Сніткі. У 23-м годзе выйшла замуж да Браніслава Тарашкевіча, з якімі я пазнаёміў родны дзядзька, першы рэдактар нашай Нівы Александр Уласаў. Тарашкевіч неўзабаве ўзначаліў беларускую сялянскую работніцкую грамаду. Вельмі падазрона. Першая спроба замаху на жыццё Гурына і дзесьці непадалёку Тарашкевіч. Страляюць другі раз і побач жонка Тарашкевіча. Міхал Ханевіч, больш вядомы як Гурын Маразоўскі, быў чалавекам рашучым, быў сапраўдным лідарам. Ён умеў натхняць людзей на змаганне, умеў натхняць людзей на ўчынкі, а галоўнае, ён не баяўся небяспекі. І таму зусім не выпадкова тое, што у лютым 1924 года менавіта яго з Менска накіравалі ў Вільню узначаліць сакратарыят камуністычнай партыі Заходняй Беларусі, КПЗБ, а таксама ж рыхтаваць паўстанне, бо тады ў Заходняй Беларусі панавалі настроі, паводле якіх частка людзей хацела далучыцца да БССР. Гурын наладзіў адносіны з беларускім пасольскім клубам у польскім Сойме, даволі часта сустракаўся са старшынёй беларуска-пасольска клуба Браніславам Тарашкевічам. Але адносіны в іх не склаліся. І ён, Гурын, як я ўжо сказаў, быў лідарам. І лідарам быў Браніслаў Тарашкевіч. Гэта былі розныя палітыкі з рознымі характарамі. І адразу ж Браніслаў Тарашкевіч адкінуў прапанову Гурына Маразоўска аб сумесным стварэнні беларускай незалежнай партыі. Чаму ж менавіта Гурына Маразоўска вырашылі накіраваць у Заходнюю Беларусь для правядзення ўзброенага паўстання? Ён жа, калі верыць газеце «Бальшавік», баязлівец, здраднік, палітычна недабрадзейны чалавек. Падман і паклёп. Яго можна было назваць раскіданым, нервовым, авантурным, але баязліўцам ніколі. Міхай Шчарот, сапраўднае прозвішча Кудзелька. Нарадзіўся 7 лістапада 1896 года, расстраляны органамі НКУС 29 кастрычніка 1937 года. Адзін з самых вядомых беларускіх паэтаў 20-х гадоў, лідар першага беларускага літаратурнага аб'яднання «Маладняк», аўтар сцэнарада першага айчыннага фільма «Лясная быль», напісаў першую беларускую пралетарскую паэму «Босыя на вогнішчы», якой захапляўся Гурын Маразоўскі. Ён быў незвычайны, яркі, харызматычны. Сябраваў з Янкам Купалам, Всеваладам Ігнатоўскім, Александрам Чарвяковым.
займаў саліднае становішча. Ён і рэдактар газеты «Савецкая Беларусь», і чалец трэцяга інтэрнацыяналу, і свой ЦК КППБ. А што замінае нават такому уплывоваму чалавеку быць правакатарам? Ну, калі вы дапусціце думку, што і я праўдзівы вораг народа, і мяне справядліва расстралялі ў 1937, то вядома ж, мой сябар, безумоўны правакатар, быў варты смерці. А чаму вы ім так захапляецеся? Як ніхто з беларусаў, ён умеў здзіўляць. Мысліў маштабна, смела. Вось, напрыклад, на вечары пісьменніка Цішкі Гартнага нечакана выскачыў на трыбуну і запусціў над гледачамі мадэль самалёта з надпісам «Савецкая Беларусь» і заявіў, што хопіць нам, беларусам, поўзаць па зямлі бытым прусакам. Так. У той жа газеце ён пісаў: мы павінны пабудаваць першы ў нашай рэспубліцы аэраплян «Савецкая Беларусь», які будзе абслугоўваць культурныя патрэбы Беларусі, будзе сімвалам злучэння заходняй Беларусі з Беларусю савецкай. У кожным нумары «Савецкай Беларусі» Гурын Маразоўскі змяшчаў творы, прысвечаныя першаму айчыннаму самалёту. Натхняў усіх нас, сваіх сяброў-пісьменнікаў, пісаць творы пра авіяцыю. І ён свайго дамогся. Я не ведаю, як ён гэта зрабіў, але праз 3,5 месяцы, 25 ліпеня 1923 года, на Беларусі з'явіўся першы айчынны самалёт. Там яму давяралі і ведалі, што ён можа зрабіць немагчымае. Таму і накіравалі менавіта яго ў заходнюю Беларусь рыхтаваць паўстанне. Але чаму тады, праз некалькі год, у паланафільскай газеце Францішкова Мястоўскага «Беларускі дзень» мы знаходзім такія выразы ў артыкуле Гурына Маразоўскага. Ідэя адраджэння Польшчы і Беларусі – адна ідэя. Як без Польшчы няма Беларусі, таксама і без Беларусі няма абароненай Польшчы. Канец незалежнасці Польшчы азначае для беларусаў смерць. Што вы на гэта скажаце? Можа, гэта была нейкая хітрасць, каб уцерціся ў давер. Да не, пан Шарот памыляецца. Што, прабачце? Ну, не было ніякай хітрасці. Адно толькі развітанне з ілюзіямі. А вы, прабачце... Выбачайце, забыў прадставіцца Францішак Мястоўскі, рэдактар паланафільскай, ну, як вы сказалі, газеты «Беларускі дзень» і блізкі сябар Міхала Гурына. А таксама родзіш Францішка Аляхновіча. Так. Францішак Мястоўскі, псеўданім дзядзька Пранук. Нарадзіўся 10 лютага 1882 года, расстраляны ў красавіку-траўні 1940 года ў Катыні. Дзеяч беларускага адраджэння, выдавец, палітык, палкоўнік войска польскага, стрыечны брат Францішка Аляхновіча. На старонках сваёй газеты «Беларускі дзень» публікаваў успаміны Гурына Маразоўскага. Хто? Гурын, правакатар? Слухайте, вы ведаеце, якой самай страшнай правакатарскай дзейнасцю займаўся Гурын, калі сябраваў з членамі Цэнтральнага камітэта камуністычнай партыі Заходняй Беларусі і Цэнтральнага камітэта камуністаў Польшы. Ну, якой? Ён не шкадаваў партыйнай касы і даваў грошы на ўтрыманне віленскай беларускай гімназіі, нелегальных беларускіх школ. А рабіў гэта з празмернай шчодрасцю. Вось гэтая празмерная шчодрасць цыкоўцам з Варшавы і з Мінска не падабалася. І яму рабілі заўвагі? Так. І Гурын абураўся. Але больш за ўсё ён разлаваўся, калі яны адмовіліся ад палітычнага плана, якім жыў Гурын. Это якім? Праз паўстанне долучыць Заходнюю Беларусь да БССР. Товарищ Гурин, ситуация поменялась. Ну, якое паўстанне, калі на вачах адбываецца стабілізацыя капіталізму. Калі рэвалюцыя ў той жа Нямецчыне, ды і не толькі ў ёй, знікла.
У таких умовах браться за зброю, каб вырашыць беларускае пытанне, вялікая авантура. У свой час, калі я толькі заікнуўся пра стварэнне першага беларускага самалёта, на мяне таксама глядзелі як на вар'ята. Але я дабіўся свайго. Таварыш Гуран. Для вас галоўнае, каб не адбылося аб'яднанне беларусаў у сваю дзяржаву, незалежная ад Варшавы і Москвы. Это контрреволюция. Мы вас откликаем с Заходней Беларуси. Руки за кароткие. Гурин пайшоў на сецесію, тому што ён убачыў цынізм дзеячоў камуністычнай партыі Заходняй Беларусі. Была такая тактика: чым больш наших таварышоў сядзіць у турмах, тым для партыі лепш. Значит, можно нести, займацца прапагандай, агітацыяй і лямантаваць пра фашыстоўскі рэжым. І калі Гурин з'явіўся ў Заходняй Беларусі, ён першае, што прапанаваў кіраўніцтву камуністычнай партыі Заходняй Беларусі, зрабіць нейкія крокі дзеля вызвалення таварышаў з турмаў. А яму патлумачылі, што гэта партыі нявыгадна. Вот гэта першы маральны штуршок быў у Гурина. Другім штуршок быў тое, што выявілася, што камуністычная партыя Заходняй Беларусі не свабодная ў сваіх дзеяннях. Яна залежыць ад камуністычнай партыі Польшчы. Гурин хацеў, каб камуністычная партыя Заходняй Беларусі стала самастойным суб'ектам камуністычнага інтэрнацыянала. А гэта быў час трыумфу Гурина. На яго бок перайшло много камуністаў. Антон Луцкевич назваў сецесію голасам нацыянальнага сумлення, а групу Гурина уплывовай. Сецесію віталі і беларускія паслы, у тым ліку і Тарашкевич. От падпольнай друкарні Гурин пачаў выпускаць газету «Чырвоны сцяг». Аднак радасць Гурина трымалася нядоўга. Горшага ў гэтай сітуацыі было больш, чым лепшага. Товарища Червякова, пожалуйста. Алло? Что это у вас там за анархия такая происходит? Поговорите. Урезоньте своего товарища. Очень на вас надеюсь. Товарищи, помогите нашим белорусским друзьям решить вопрос о Гурине окончательно. Его газетенка. Дайте-ка взглянуть. «Червонный стяг». Ишь ты, красным цветом прикрывается. Ты смотри, сколько он тут изобличил провокаторов. Провокатор Герцен. Провокатор Арон Молодецкий. Даже адреса их дает. Вы поняли, как надо действовать? Сделайте из него второго Азефа, чтобы его именем детей пугали. Приказ понятен? Исполнять. У студзені 25-го года сталіністы аддалі адпаведны загад і пачалося цкаванне. На Гурина накінуўся трэці з'езд кампартыі Польшчы. Менск убачыў дзейнасці Гурина замах на партыйную дысцыпліну. Змянілі сваю нядаўнюю тактыку і беларускія паслы. Сецесію асудзіў Тарашкевич. Адступіліся ігнатоўскі і Чарвякоў. Друкарню Гурина Маразоўска разграміла паліцыя, а яго самога 28 верасня 1925 года пасадзілі ў беластоцкую турму. На гэтым месцы стаяла турма, дзе амаль год знаходзіўся ў зняволенні Гурин Маразоўскі. На старонках газеты «Беларускі дзень» ён тлумачыў, што апынуўся там па даносе члена ЦК КПЗБ Богдака і іншых. Цікава, што гэтых іншых Гурин не назваў, хаця ведаў пра іх нямала. А вось Богдак – гэта імя нейкае дзіўнае. Яно не згадваецца ніводным з архіваў ЦК КПЗБ. Згадзіцеся, дзіўная логіка для правакатара, ці не так?
Калі верыць беларускаму савецкаму пісьменніку Міхасю Машару, дык менавіта ў беластоцкай турме Гурын Маразоўскі вырашыў стаць здраднікам. У сваім рамане «Лукішкі» Машара так пра гэта піша. Камісар беластоцкай паліцыі Мар'ян Ясінскі адразу яго зразумеў. Ён пачынае наведваць Гурына ў астрожнай адзіночцы. Іх знаёмства ператвараецца ў сяброўскую прыязнь. Паліцейскі камісар і здраднік у цішы астрожнай адзіночкі распрацоўваюць план барацьбы супраць камуністычнай партыі. Гурын становіцца на шлях адкрытага здрадніцтва і правакацыі. Дапамагае Ясінскаму сваімі звесткамі і раскрыццямі. 8 чэрвеня 1926 года Гурын Маразоўскага выпускаюць з турмы. На вядомую жа нам Ягелонскай вуліцы ён выпадкова сустракаецца з сенатарам Васілём Рагулем. Ну як ты, Міхал? На жаль, свой першы бой я прайграў. Плюнь. Табе трэба адпачыць. Сёння ж адвязу цябе да сябе ў вёску. Ты думаеш, на мне можна ставіць крыж? Думаеш, я жывы труп? Першая спроба скіраваць беларускі рух супраць маскоўскага імперыялізму правалілася. Але гэта толькі першая спроба. Першая! Адумайся! Просто так яны цябе не адпусцяць. У мяне ты можаш захавацца. Да не трэба мяне хаваць! Чыма пан папіроса? Эстэтам. Хацеў сказаць, ходзяць чуткі, што ты... Што я даносчык, правакатар? Запомні, гэта яны далі польскай палітычнай паліцыі матэрыялы да майго расканспіравання, а я на працягу 6 месяцаў не здаў ніводнага з іх сяброў. Хочаш сказаць, што ты нікога не назваў? Толькі на 6-м месяцы майго сядзення ў турме я дазволіў сабе развязаць язык і паставіць справу перад судом так, як яна выглядае ў сапраўднасці. Што ты сказаў? Заявіў, што даўно парваў з маскоўскую агентурою, змагаўся з ёю як са шкоднай з'яваю. Спробу зрабіць з мяне правакатара лічу смешнай, бо я ніколі ім не быў. Хоць і перажыў здраду з боку камуністаў і аднаго вельмі вядомага беларуса, які, рассцілаючыся перада мною ў сімпатыях, хацеў ашуканчым спосабам выдаць мяне ГПУ. Ты маеш на ўвазе Тарашкевіча? Я прапанаваў яму заснаваць шчырую, легальную, радыкальную беларускую групу, якая не мае нічога супольнага з Масквою і камунізмам. Групу чыста нацыянальную, а ён... Іронія лёсу. Гурын прыбыў у Вільню падымаць паўстанне, адваёўваць Варшавы заходнюю Беларусь, і вось за нейкія 2 гады яго палітычны ветразь напоўніўся іншым ветрам. Пасля здрады сяброў, расчаравання ў ідэях камунізму, пасля турэмнага зняволення яму давялося займаць хісткую пазіцыю. Наш герой сам не заўважыў, як трапіў у пастку, з якой не было ратунку. Гурын Маразоўскі быў вельмі дасведчаны, ён ведаў усё за кулісся. Калі не ўсё, дык практычна ўсё за кулісся. Ён ведаў, адкуль ідуць фінансы, праз якія ўстановы, хто фінансуе дзейнасць грамады, яе выданняў, і хто фактычна і юрыдычна, што называецца, кіруе грамадою, гэтым рэвалюцыйным працэсам у заходняй Беларусі. Ён быў галоўны сведак абвінавачання. З яго ведамі, яго дасведчанасцю ён вельмі мог нашкодзіць падсудным і камуністычнай партыі, і камуністычнаму інтэрнацыяналу, калі казаць больш дакладна, Крамлю. Тут знаходзілася памяшканне суда, куды наш герой прыйшоў даваць прысягу. Паседжанне было прызначана на 14 красавіка. Падзеі пачалі разгортвацца імкліва. Хто там? Ці тут жыве Вера Тарашкевіч?
Я нікого не чакаю. Маё прозвішча Вольскі. Я кіраўнік МОПРа, блізкі сябар Браніслава. Праходзьце, калі ласка. Я прысланы вам дапамагчы. Мы ведаем, што вы неаднаразова сустракаліся з Гурыным, прасілі яго адмовіцца ад паказанняў супраць вашага мужа. Але ж ён і слухаць мяне не хоча. У Вільню неўзабаве прыедуць два нашыя надзейныя таварышы. Яны вырашаць вашыя пытанні. Ад вас толькі патрабуецца арганізаваць сустрэчу з Гурыным. Справіцеся? Так. Але ці ўдасца ім яго ўгаварыць? Яны прафесіяналы. Ён іх паслухае. Як вы думаеце, дзе лепш за ўсё было б сустрэцца з Гурыным? Я думаю, што лепш за ўсё у яго любімай кавярні, на Ягелонскай 5. Дамовіліся. Праз некалькі дзён пасля гэтай размовы на пероне спыніўся цягнік, з якога акурат і выйшлі два прафесійныя угаворшчыкі. Семён Клінцевіч нарадзіўся ў красавіку 1899 года. Расстраляны органамі НКУС 7 кастрычніка 1937 года. Дзеяч рэвалюцыйнага руху заходняй Беларусі. Удзельнік грамадзянскай вайны, выдатны стралок. С конца 21 года на подпольной работе у Заходней Беларуси. Член КПЗБ. Про Семёна Клінцевіча засталося вельмі мала інфармацыі. Можна сказаць, што яго імя сёння цалкам забытае. А вось памяць пра ягонага сябрука, прынамсі ў горадзе Маладзечна, увекавечана. Андрей Капуцкі. Партыйныя псеўданімы Лёкса, Хвастоў, літаратурны псеўданім Язэп Пралеска. Нарадзіўся 2 траўня 1897 года, расстраляны органамі НКУС 17 траўня 1934. Дзеяч рэвалюцыйнага руху Заходняй Беларусі. Актыўна падтрымліваў сецэсію, быў блізкім сябрам Гурына Маразоўскага, але пазней яму здрадзіў. Эміграваў ва ўсходнюю Беларусь, адкуль адмыслова вярнуўся ў 28 годзе ў Вільню, каб ліквідаваць свайго былога таварыша. У адрозненне ад Клінцевіча, які адно ўмеў страляць і гарэў жаданнем, не шкадуючы сваіх сіл, змагацца з усімі ворагамі працоўных, Капуцкі быў творчай асобай. Ён складаў вершы, пісаў прозу. У яго нават выйшла кніга апавяданняў пад вельмі красамоўнай назвай «Паноў трэба знішчаць гуртам». У назве ёсць нешта аўтабіяграфічнае, бо сапраўды знішчаць Гурына Маразоўскага яны адправіліся гуртам. Крыху раней прыехаў каардынатар акцыі сакратар МОПРа Вольскі, а пазней і непасрэдныя выканаўцы Капуцкі і Клінцевіч. Што ж на самай справе адбылося ў той трагічны вечар 16 сакавіка 1928 года? І чаму заўсёды асцярожны Гурын Маразоўскі дазволіў сябе загнаць у пастку? Михал, не ходи. Что за глупство? Ну, навошта табе бачыць гэту веру? Ці мо ты перадумаў і не будзеш сведчыць супраць Браніслава і грамады? Кахана, хіба ты забыла, что такое громада? Ее мета – запаковать нашими селянами польские турмы. А может, ты просто зайздросціш? Марыў стварыць сваю беларускую партыю. А такую партыю вельмі шматлікую стварыў не ты, а Трашкевіч. Что ты чаўпеш? Прабач. Мне просто вельмі страшно. Давай усе кінем і уцячэм. Он же Рагуля запрашаў у вёску. Я не боязливец. Але навошта табе сустракацца з Верай? Ты ведаеш, мне яе шкада. Так, яе муж авантурнік, але ж яна не вінаватая. Засталася адна з дзецьмі. Дам ёй хаця б 300 злотых на першы час. А гэта яшчэ хто? А гэта моя каханая жоначка.
галоўны агент палітычнай паліцыі Віленскага воеводства, які будзе мяне суправаджаць. Так што не кажы, быццам я сябе не берагу. Михаил. Вера Тарашкевич чакала Гурана Маразоўскага ў кавярні Тамашевіча. Андрэй Капуцкі знаходзіўся на супрацьлеглым баку вуліцы і цікаваў адтуль. А Семён Клінцевіч, які пайшоў сачыць нашых герояў ад самага дома, нечакана сутыкнуўся з ім і яго спадарожнікам тут, на вуліцы Міцкевіча. Цяпер гэта праспект Гедеміна. Гурын і паліцейскі шпік аб нечым спрачаліся. Клінцевіч хацеў страляць, але вакол было шмат народу. І яны падыходзяць да кавярні Тамашевіча і працягваюць спрачацца. Магчыма, паліцейскі агент, прачуваючы пастку, прапануе вярнуцца дамоў? Здаецца, Гурын згодны. Выклікае таксі. Яшчэ хвіліна, і наш герой будзе ўратаваны. Дзейнічаць трэба было імгненна. Я штурхну Капуцкага. Давай, ідзі яму насустрач. Ты ж яго ведаеш. Затрымай яго, забалбачы. Ён не павінен знікнуць, а я за табой следам. Я набліжаюся да Гурана, не даю яму сесці ў выкліканае таксі. Смяюся, жартую, загаворваю яму зубы. Гуран здзіўлены, не чакае мяне тут убачыць. Кажу яму, што спецыяльна вярнуўся з Савецкай Беларусі, каб мы разам з ім маглі працягнуць нашу барацьбу. Прапаную зайсці ў кавярню. Гурану нерашучасці бярэцца за клямку. У гэты момант я падыходжу да Гурана са спіны і страляю. Ён уваливаецца ў дзверы і знікае ў кавярні. Вера! И что с вами? Утекаемо! У адрозненне ад хітрэйшага Капуцкага, які схаваўся ў віленскіх завулках, Клінцевіч згубіў сялякую пільнасць. Як шалёны бег і непаходніку, па віленскіх вузенькіх тратуарах бегаць вельмі нязручна, ляцеў проста сярэдзінай вуліцы. Ад неверагоднай радасці, як жа выканаў заданне, Клінцевіч згубіў кантроль над сабой, забыў схаваць зброю і па-вар'яцку сігаў з браўнінгам у руцэ. На рагу Гданьскай і Віленскай яго затрымаў звычайны вартаўнік. Затым падбег і паліцыян. Адбылася сапраўдная трагедыя. Семён Клінцевіч быў беларус. І замест таго, каб паехаць, ну, скажем, у Маскву і ліквідаваць Сталіна, сапраўднага правакатара, ён прыехаў у Вільню і ліквідаваў Гурана. Беларусы. Свой знішчыў свайго. Формула нашага існавання. Спрадвеку на чужую карысць беларусы нішчылі адзін аднаго, не разумеючы, што гэта і ёсць іхняя асноўная бяда, а чужынцы ім, верным слугам, выносілі падзяку. Звычайна кулю ў патыліцу. Такую ж кулю ў патыліцу атрымалі ў сутарэнні Хункус і Капуцкі з Клінцевічам. Веру Тарашкевіч паліцыя затрымала, але, не знайшоўшы доказаў віны, адпусціла. А Браніслаў Тарашкевіч і без паказанняў Гурана Маразоўскага быў асуджаны на 12 гадоў турмы. Затым, дзякуючы абмену вязнямі, пераехаў у СССР, дзе неўзабаве загінуў у сталінскіх лагерах. Вера Тарашкевіч за сваім мужам у камуністычны рай не паехала. І ўсё ж такі незразумела, чаму камуністы так баяліся паказанняў Гурана Маразоўскага. Пра справы грамады ён ведаў мала, не быў і актыўным сябрам, а калі яна пачала сваю актыўную дзейнасць, дык ввогуле сядзеў у турме. Магчыма, галоўная прычына забойства была ў тым, што Гурын з'яўляўся стваральнікам сецэсіі? Расправу прымеркавалі на сакавік 28-го года і адвялі часу на выкананне месяц-паўтара. Чаму не спяшаліся? У красавіку таго ж 1928 года у Беластоку збіраліся судзіць камуністаў. Ладзіўся так званы працэс 133.
Там судзілі і Веру Харужую, і Мікалая Арэхву. І на гэтым судовым разборы Гурын Маразоўскі збіраўся выступіць у якасці сведкі з боку абвінавачання. На беластоцкім працэсе Гурын мог шмат што цікавага расказаць суду, таму што ён ведаў дзейнасць камуністычнага кіраўніцтва з сярэдзіны. І таму яму быў вынесены смяротны вырак. А можна сказаць і так, што пра свой авантурны характар ён сам наблізіў свой апошні дзень. Дарэчы, сваю партыю ён усё ж такі паспеў стварыць. У гэтым яму дапамог Францішак Умястоўскі, і партыю сваю ён назваў Беларуская незалежная радыкальная партыя. Версія пра тое, што Міхал Гурын Маразоўскі з'яўляўся адным з самых страшных правакатараў заходняй Беларусі, многімі лічыцца праўдзівай і па сёння. Аднак жа і былі словы Янкі Купалы, які казаў: «Мусіць, Гурын не такі вінаваты, і суд гісторыі яго апраўдае». А наперадзе нас чакаюць новыя, вядомыя і невядомыя героі беларускай культуры, у кожнага з якіх свая таямніца.